Да, свежачок, просто свежанінка, вось кабанчыка закалолі ўжо. Я адразу да вас. І песня вырасла з верша Віталя Рыжкова, паэта. Слухалі Рыжкова? Там, Ведаем. чыталі, можа? Ведаеце. Ну, У нас выступаў. А, ну тым больш. І я больш помню, што ён чытаў вам «Два скрыпачы». Конечно. Конечно, адзін з такіх самых, мне падаецца, знакавых яго вершаў. І я пазнаёміўся з Віталем 2 тыдні таму недзе. Мы там на канцэрце якраз пересеклись, і ён там расказаў, што там такі ў нас быў абмен рэверансамі, там, ось, і ён мяне слухаў, я яго слухаў. Я, конечно, прыйшоў да хаты, там пасядзеў дома і папераглядаў там тое, што раней там чытаў, слухаў там Рыжкова. І ось «Два скрыпачы» сапраўды яго такі, мне падаецца, вельмі моцны верш. І мне захацелася зрабіць песню на іх. І я там сядзеў, там некалькі дзён там пытаў, як спрабаваў усё гэта сабе выносіць. І ў выніку атрымалася, што песні па вершу не выйшла. Просто так ужо гісторыя сама там неяк у іншы бок пайшла, што, ну, можна сказаць, што Рыжкоў у сааўтарах гэтай песні, і, в прынцыпе, ёсць такія спасылкі на гэты верш. Вось гэта прыквел. Што было да таго, як пачаліся «Два скрыпачы». Там два скрыпачы праз поле ваенных дзеянняў, з-пад сцену філармоніі, у ціхае будзем бягуць, і ўсё далей. Карчмы у мястэчку, у хаце старой, на раскіданым ложку, каля піяніна, чарнабровая баба з пасьмінкай сівой, аўдавелая ўвосень, народжвала сына, яна білася ў крыкі, хтось нёс ёй вады, хтось бярэмам на кіпень, нёс сеня ў галлё, яна ж выла і раўла, немым голасам бы, заблукаўшы ў лесе. Пад вечар цялёй суседкі ўжо шэптам ракалі, быццам дзе матку з сынам на заўтра чакае магіла, яна ж коўдру да болю сціскала ў руцэ, і пад самую раніцу ўсё ж нарадзіла, ты ж мамін сынок, Сымон малы, цёплы скрутак баба гайдала, ты мамін сынок, Сымон. Ты мамін сынок, Сымон малы, цёплы скрутак баба гайдала, ты мамін сынок, Сымон. Заступілі Сымону дарогу. Хоць сюды, жыдзянё, не хавай свае вочы, дай нам скрыпку пад ногі, сваю на падлогу, каб не мог зноў пілікаць ад ранку да ночы. Сцерпіш гэта, мо сцерпіш і ў морду тады. Будзем біць, покуль рукі не дрыгнуць у стоме. Нам бы волю, загінуў бы тут назаўжды, як твой бацька забіты в адэскім пагроме. Ты смягчэў Бог сусвет, хлопцы, ходу гамон. Пад п'яны смех тры постаці ў цемры сканалі, і ляжаў на зямлі недабіты Сымон. Побач скрыпка, которую не датапталі, ты мамін сынок, Сымон. Гучала нібы праклён, ты мамін сынок, Сымон. Ты мамін сынок, Сымон. Гучала нібы праклён, ты мамін сынок, Сымон. А калі вайна стрэліла хорам гармат, Сымон суткі з пляча не здымаў сваю скрыпку, а назаўтра пайшоў сам у ваенкамат, як папрыжак сціскаючы в жмені агітку, там яго запісалі. Сымон, 30 год, беспартыйны жанаты, ёсць дзеці, так за ліху стаў скрыпач на абцасы патрэсканых ботаў пад каманду людзей без музычнага слыху. Жонка сохнуць вачам не давала ні хвілі, дзеці ж тату Сымона маўчкі праважалі, біць тых самых, што сынку калісьці не давілі, і таптаць тых, што Сымона не датапталі. Ты мамін сынок, Сымон, чулася наўздагон, ты мамін сынок, Сымон. Ты ж мамін сынок, Сымон, гучала нібы праклён, ты мамін сынок, Сымон. Сынок, Сымон, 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 не. сы, но, сы, но, не, сы, но.